Толькі за некалькі гадзін на дарогах абласнога цэнтра адбылося каля 20 дарожна-транспартных здарэнняў. На шчасце, дробныя і ніхто не пацярпеў, але непрыемнасцей шмат. Асабліва для тых вадзіцеляў, чый аўтамабіль пашкоджаны за неўважлівасці іншых удзельнікаў дарожнага руху. Галоўнае, адзначаюць супрацоўнікі ДАІ, гэта нежаданне многіх удзельнікаў руху разабрацца ў сітуацыі па так называемым еўрапратаколе. А між тым гэта дазволіла бы не чакаць супрацоўніка дарожнай міліцыі, а кампенсацыю за пашкоджаны аўто атрымаць значна хутчэй, у бліжэйшыя 5 дзён. У сувязі з такімі умовамі надвор'я Дзяржаўтаінспекцыя вобласці пераведзена на ўзмоцнены рэжым нясення службы. Мы ориентированы на выявление и пресечение нарушений, правил маневрирования, проездов перекрестков, а также выявление вождения водителями в нетрезвом состоянии. Также мы будем оказывать помощь всем участникам дорожного движения. Ну и хотелось бы отметить, что водители, у которых есть возможность отказаться сегодня от транспортных средств, просьба так и сделать.